Шаноўныя калегі, дзякуй вам за гэты год, за настойлівасць, салідарнасць і гатоўнасць адстойваць свае двары, вуліцы, гарады і вёскі, нават там, дзе сістэма робіць выгляд, што нічога не бачыць. Вынікамі нашай супольнай працы за гэты год стала падтрымка актывістаў і ініцыятыў з розных рэгіёнаў Беларусі, кансультацыі і практычныя рэкамендацыі па вырашэнні мясцовых праблем, дапамога з калектыўнымі зваротамі, скаргамі і алгарытмамі дзеянняў, а таксама адукацыйная праца. Няхай каляды прынясуць цішыню і цеплыню, а Новы год больш бяспекі, сіл, падтрымкі адзін аднаго і канкрэтных перамог, нават маленькіх, але рэальных. Калі людзі не маўчаць, з'яўляецца вынік. Калі ёсць супольнасць, змены магчымыя. З калядамі і Новым годам!